У дзень забойства Джона Леннона паліцыя Нью-Йорка знайшла на месцы злачынства адну увосцішную рэч. У кішэні забойцы Марка Дэвіда Чэпмена ляжала даволі патрапаная кніга. На яе старонках было напісана: «Гэта мая заява». А крыху ніжэй стаяў подпіс, імя выдуманага падлетка Холдена Колфілда. Чэпмен быў настолькі апантаны раманам Селінджера «Лавец у жыце», што нават усур'ёз планаваў афіцыйна змяніць сваё імя на імя галоўнага героя кнігі. Гэта адзін з самых змрошных літаратурных феноменаў у гісторыі, і ён прымушае нас па-новаму падысці да інтэрпрэтацыі гэтага тэксту. Раман многія ўспрымаюць як звычайную гісторыю пра падлеткавы бунт, але нельга не ўлічваць той факт, што твор, які дзесяцігоддзямі лічыўся голасам разгубленага юнацтва, для некаторых людзей трансфармаваўся ў сапраўдны маніфест забойцы. Відавочна, што Чэпмен перайначыў да непазнавальнасці ідэю Холдена аб абароне дзіцячай бязгрэшнасці і чысціні, вырашыўшы такім радыкальным, жахлівым чынам выратаваць Леннона ад свету крывадушных і прадажных дарослых. Але давайте пакуль пакінем па-за ўвагай такіх фанатычных прыхільнікаў рамана, як Чэпмен, і больш пільна прыгледзімся да асобы стваральніка твора, да самога Джэрома Селінджера. Боль Холдена Колфілда мае больш глыбокія карані, чым проста юнацкі максімалізм. Па сутнасці, тут трэба весці гаворку пра самае, што і на ёсць рэальнае посттраўматычнае стрэсавае расстройства. Селінджер працаваў над чарнавікамі рамана на працягу доўгіх 10 гадоў, і пачынаў ён пісаць не ў якімсьці ціхім і утульным кабінеце, а на фронце. Ён быў закліканы ў войска ЗША ў 1942, служыў у контрразведцы, удзельнічаў у высадцы ў Нармандыі, а ўвесну 1945 ён быў у ліку тых, хто вызваляў вязняў канцэнтрацыйнага лагера Кауферінг. І тут варта згадаць пра факт, ад якога мароз па скуры. Калі саюзныя войскі набліжаліся, ахова лагерам падпаліла баракі разам з вязнямі, якія былі настолькі знямоглымі, што не маглі рухацца. І Селінджер, выконваючы службовыя абавязкі як агент контрразведкі, апынуўся у ліку першых на тэрыторыі гэтага лагера. Пазней ён падзяліўся ўражаннямі ад перажытага і ўбачанага са сваёй дачкой. Пах паленай плоці ніколі не выветрыцца з твайго носа цалкам, колькі б ты не жыў. Гэты вопыт моцна траўмаваў ягоную псіхіку. Селінджер на ўласныя вочы убачыў гэтае абсалютнае канцэнтраванае зло, на якое аказаліся здольнымі дарослыя людзі. Пасля капітуляцыі Германіі ён сам дабравольна звярнуўся ў псіхіятрычны шпіталь у Нюрнбергу для лячэння баявой стомленасці. Так у той час называлася посттраўматычнае стрэсавае расстройства. Калі звязаць гэта з больш шырокім кантэкстам рамана, то стане зразумелым, што механізм траўмы перададзены бездакорна. Атрымліваецца, што раман функцыянуе накшталт траянскага каня. Мы адкрываем кнігу ў чаканні, што зараз прачытаем гісторыю саркастычнага падлетка, які прагульваецца па Нью-Йорку, а ўнутры насамрэч схаваная траўма ветэрана вайны, якая працягвае крывавіць. Сур'ёзны болі і траўматычны вопыт пісьменніка замаскіраваны пад скаргі старшакласніка. У рамане аўтар наўпрост не разважае пра фронт альбо канцлагер, але экзістэнцыйная трывога Холдена, яго параноідальная зацыкленасць на смерці – гэта класічныя сімптомы ПТСР. Дык вось чаму гэты тэкст так моцна рэзануе з людзьмі, якія перажылі глыбокія ўзрушэнні альбо крутыя павароты лёсу. Яны адчуваюць гэты прыхаваны сэнс. Яны бачаць у паводзінах галоўнага героя не капрызы, а пацверджанне таго, што іх уласны боль рэальны і мае права на існаванне. Перш чым рушыць далей, я прапаную прыгледзецца да відавочных унутраных супярэчнасцей Холдена Колфілда. З аднаго боку, у яго глыбокая псіхалагічная траўма. Паводле сюжэту трыгерам становіцца смерць яго малодшага брата Алі ад лейкеміі. А з іншага боку, давайте паглядзім на то, як ён узаемадзейнічае з соцыумам, з людзьмі. Ён сцвярджае, што ненавідзіць фальшывак. І у той жа час літаральна з першых радкоў свайго аповеду ён гаворыць, што і сам з'яўляецца жахлівым, найгоршым хлусам, якога толькі можна сустрэць у жыцці. І ён сапраўды пастаянна хлусіць. Уся ягоная камунікацыя са светам грунтуецца на скрыўленні рэальнасці. Вось, да прыкладу, сцэна ў цягніку. Ён сустракае маці аднаго свайго не самага прыемнага аднакласніка і не проста называецца чужым імем, уступаючы ў гаворку, але і прыдумляе сапраўды драматычную гісторыю. Нібыта яму давялося раней з'ехаць са школы, бо яго наперадзе чакае сур'ёзная аперацыя – выдаленне пухліны ў мозгу. Асобна варта сказаць пра яго складаныя ўзаемаадносіны з кінематографам. Ён пастаянна паўтарае, што з пагардай ставіцца да Галівуда і акцёраў. Але ў 4-м раздзеле кнігі апісваецца, як ён ладзіць сапраўдны перформанс перад сваім суседам па пакоі Стрэдлейтэрам, танчыць чачотку
і гаворыць, што яму неабходная толькі публіка. Больш за тое, ён сам запрашае дзяўчыну Салі Хейс у кіно, якое да гэтага так жорстка крытыкуе. Да ўсяго гэтага варта дадаць яго стасункі са старэйшым братам ДБ, які з'ехаў у Галівуд пісаць сцэнарый. Холдэн называе яго прастытуткай, бо лічыць, што той прадаў свой чысты талент за грошы. Хоць менавіта гэты брат бярэ на сябе клопат пра Холдэна ў фінале. Менавіта ДБ рэгулярна наведвае яго ў клініцы, пакуль ягоныя бацькі знаходзяцца дзесьці там, словам, невядома дзе. І вось тут узнікае сур'ёзнае пытанне да Холдэна як да апавядальніка, падобна на тое, што мы маем справу з класічным ненадзейным наратарам. Ён маніпулюе чытачом гэтаксама, як той жа Салі Хейс, з якой ён паводзіць сябе то даволі дакучліва, то агрэсіўна. Дык як тады гэты крывадушнік, які ўвесь час робіць дакладна тое, чым сам пагарджае, змог стаць для некалькіх пакаленняў сімвалам крыштальнай шчырасці? Мабыць, прычына схаваная ў самой прыродзе хлусні. Варта разумець, як увогуле працуе траўмаваная псіхіка. Калі Холдэн хлусіць жанчыне ў цягніку наконт пухліны ў мозгу, гэта некарыслівая маніпуляцыя дзеля выгады. Мы інтуітыўна адчуваем, што за гэтай хлуснёй стаіць глыбокая ўразлівасць. Ягонае пазёрства – гэта своеасаблівы механізм псіхалагічнай абароны. Пасля смерці брата свет Холдэну здаецца настолькі хаатычным, што хлусня становіцца бадай што адзіным спосабам хоць не кантраляваць фрагменты рэальнасці. Атрымліваецца, што гэты радар, настроены на фальшывак, насамрэч празмерна абвостраная сістэма пошуку пагроз. Холдэн нападае на іншых, каб не даць ім падысці дастаткова блізка, бо баіцца зноў перажыць боль. А блізкія стасункі з людзьмі – гэта, апроч усяго станоўчага, яшчэ і патэнцыйная крыніца пакут. Менавіта таму мы гатовы так лёгка дараваць герою крывадуша, бо адчуваем шчырасць ягоных пакут. Яго пужае непрадказальны свет дарослых, але галоўная трагедыя ў тым, што ён змагаецца з гэтым асяроддзем, выкарыстоўваючы яго ж зброю, і заканамерна ўсё глыбей правальваецца ў ізаляцыю. І ведаеце, калі рэальнасць прыносіць такі невыносны боль, цалкам лагічна паспрабаваць знайсці бяспечны прытулак. І тут пачынаецца самае цікавае, тое, як Холдэн літаральна спрабуе паставіць жыццё на паўзу. Згадаем пра яго асаблівыя ўзаемаадносіны з музеем прыродазнаўства. Гэта музей для яго ідэальная мадэль сусвету. Згадаем таксама пра школьнае сачыненне Холдэна пра егіпецкіх мумій. Ён літаральна зачараваны ідэяй бальзамавання, думкай пра тое, што жывую абалонку можна закансерваваць на тысячагоддзі, бо смерць брата адкрыла Холдэну страшную праўду. Усё жывое падлягае зменам, а значыць, можа быць страчана. І гэты матыў кансервацыі знаходзіць працяг у вядомай сцэне ў нью-ёрскім таксі. Холдэн апантана шукае адказ на пытанне, куды знікаюць качкі, калі ставок у парку замярзае. Таксіст нечакана змяняе прадмет размовы і падкрэслівае, што затое рыбы нікуды не дзяюцца. Яны проста застаюцца пад лёдам на працягу ўсёй зімы. Выдатная метафара. Замерзнуць, адасобіцца ад усяго свету, але працягваць існаваць. Лепш быць замарожанай рыбай, чым плаваць у бруднай сажалцы з усімі астатнімі. І вось што мяне ўразіла. Моўная гульня, якую, можа, і не меў на ўвазе Селінджер, але яна відавочна ёсць. У Холдэнавага брата ДБ ёсць апавяданне «Таемная залатая рыбка» пра хлопчыка, які купіў залатую рыбку і нікому не дазваляў на яе глядзець. Гэта выдатна паказвае апантанасць Холдэна прыватнасцю. Ён не гатовы дзяліцца з іншымі нічым асабістым. Але ў англійскай мове ёсць ідыёма «cold fish», што азначае «халодная рыба». Так гаворыць пра эмацыйна нязручнага чалавека, да якога немагчыма дастукацца. Абараняючы сваю таемную рыбку, ён ператвараецца ў гэтую халодную рыбу, але жыць у замарожаным свеце немагчыма, і ў выніку найбольш балюча па ягоных ілюзіях б'юць менавіта тыя, каго ён па-сапраўднаму любіць. Выдатны прыклад яго малодшая сястра Фібі. Калі музей гэта мёртвая кансервацыя, то Фібі жывая рэальнасць. Холдэн лічыць яе залатой дзяўчынкай, анёлкам і геніем. Само імя Фібі перакладаецца як прамяністае, але калі ён праглядае яе шыткі, то гэтая ідэальная карцінка пачынае руйнавацца. Яна звычайнае дзіця. У яе запісах нямала арфаграфічных памылак, а ў школьным спектаклі яна выконвае ролю не якой-небудзь прыгожай прынцэсы, а Бенедыкта Арнольда, вядомага здрадніка. Тое, што яна падпісвае свае запісы словам «эсквайр»,
паказвае, што яна відавочна прымярае на сябе бацькаву прафесію юрыста, а гэта значыць, спрабуе ўпісацца ў дарослае жыццё. Атрымліваецца, што 10гадовая дзяўчынка больш трывала стаіць на нагах, чым 17гадовы хлопец. І менавіта яна выкрывае галоўную памылку Холдена. Я зараз пра верш Роберта Бёрнса. Холден запомніў радок з гэтага верша як «Калі хтосьці лавіў кагосьці ўвечары ў жыце». Адсюль і ўся ягоная фантазія пра тое, што ён выратавальнік, які ловіць дзяцей, каб тыя не зваліліся ў прорву. Але Фібі выпраўляе ягоную памылку. У арыгінале верша гаворыцца зусім не пра паратунак. І радок у гэтым вершы гучыць так: «Калі хтосьці сустрэў кагосьці». Там гаворыцца пра сустрэчу двух дарослых людзей, і увогуле верш мае яўны рамантычны, нават сексуальны падтэкст. Мара Холдена лавіць дзяцей – гэта спроба прыпыніць працэс іх сталення. Але Фібі вяртае яго ў рэальнасць, у якой дзеці рана ці позна становяцца дарослымі, уступаюць у стасункі адзін з адным, часам вельмі складаныя стасункі. Такім чынам, ягоная ілюзія кантролю цалкам руйнуецца. Фібі выконвае ролю якара, але яна ўсё ж такі дзіця. Холдену вельмі неабходны дарослы настаўнік. І ён звяртаецца да містера Анталіні. І спачатку здаецца, што настаўнік менавіта той, хто патрэбны. Гэта адзіны чалавек, які не спужаўся сітуацыі, калі другі вучань Джеймс Касл наклаў на сябе рукі. Анталіні накрыў акрываўленае цела вучня пінжаком і забраў яго з месца трагедыі. Гэта ўчынак чалавека, здольнага дзейнічаць у складаных абставінах ва ўмовах жорсткага непрадказальнага свету. Містер Анталіні дае Холдену мудрую параду, цытуючы псіхааналітыка Вільгельма Штэкеля. Нясталы чалавек хоча высакародна памерці за добрую справу, у той час як сталы чалавек хоча добрасумленна жыць дзеля яе. Здавалася б, парада выдатная, але потым адбываецца дзіўная сцэна. Холден прачынаецца ад таго, што містер Анталіні гладзіць яго па галаве. Хлопец успрымае гэта як гомасексуальнае заляцанне з боку свайго настаўніка, панікуе і спяшаецца пакінуць ягоны дом. І можна было б сказаць, што Холдену падалося, але нельга прамінуць вось гэтыя важныя нюансы. Настаўнік на працягу ўсёй размовы бесперапынна ўжывае алкаголь, ды і тое, што ён пагаджаецца прымаць падлетка пасярод ночы, выглядае крыху незвычайна, а яшчэ ў яго дзіўны шлюб з жанчынай, якая нашмат старэйшая за яго. Яны практычна не бачацца, перагукаюцца цераз сцены, крычаць адзін аднаму з розных пакояў і так абменьваюцца інфармацыяй. Гэты кантэкст зрабіўся для мяне яшчэ больш змрочным, калі я пацікавілася постаццю Вільгельма Штэкеля, якога цытуе містер Анталіні. Той быў вучнем Фрэйда і верыў у схаваную гомасексуальнасць абсалютна ўсіх людзей. Больш за тое, ён быў адным з першых, хто ўвёў тэрмін «танатас», што адзначае падсвядомую цягу ўсяго жывога да смерці. Калі ўлічыць, што гэты Штэкель даследаваў такія глыбіні, то учынак містера Анталіні выглядае не як бацькоўская апека, а як вусцішны змрочны сігнал. Атрымліваецца, што Холден страчвае апошняга дарослага настаўніка. І ўсё гэта падымае важнае пытанне пра двухсэнсоўнасць тэксту Селінджера. У пісьменніка, як і ў Холдена, няма адназначнага адказу. Ці быў гэты жэст містера Анталіні праяўленнем бацькоўскай пяшчоты да разгубленага падлетка, ці гэта было парушэннем межаў. Гэтая нявызначанасць, калі нічога нельга сказаць напэўна, бадай самае складанае ў дарослым жыцці. Праз гэты інцыдэнт Холден канчаткова апынаецца ў ізаляцыі. Глыбока на дне сваёй прорвы і ён шукае выратавання ў біблейскіх матывах. Холден думае пра Ісуса Хрыста як пра асобу, якая абсалютна пазбаўлена ненавіснай яму фальшы. Ісус не адварочваецца ад аўтсайдераў. У рамане праводзіцца паралель з гадарынскім беснаватым з Евангелія, чалавекам, які жыў на могілках і рэзаў сябе камянямі. Калі перанесці гэта на вуліцы Нью-Йорка, то магілы Холдена – гэта пустыя кварталы, а не вечыць ён сябе псіхалагічным самаразбурэннем. Самая ж вядомая фраза гэтага беснаватага – «Імя мне легіён», таму што нас шмат. Унутры Холдена віруе цэлае пекла страху, гора, нянавісці. Парадокс у тым, што калі Христос вылечвае гэтага беснаватага, грамадства палохаецца гэтага. І Холден баіцца таго ж самага. Што будзе, калі ён вылечыцца і стане звычайным, нармальным, крывадушным чалавекам? Але кульмінацыя ўсё-такі адбываецца. Гэта знакамітая сцэна на каруселі пад дажджом. Фібі цягнецца за залатым кальцом. На старым атракцыёне яго трэба схапіць падчас руху, і Холден не прыпыняе яе. Залатое кальцо становіцца сімвалам мудрасці. Любіць – гэта не значыць кантраляваць. Гэта значыць даць блізкім свабоду і права рызыкаваць.
нават калі яны рызыкуюць упасці. Ну і якую з усяго гэтага можна зрабіць выснову? Няўжо легіён унутраных дэманаў Холдена ператвараецца ў эмпатыю? Магчыма. Напрыканцы ён выказвае такую думку: варта вам толькі пра некага расказаць, як вы пачынаеце па ўсіх сумаваць. Вылечванне для Холдена не ў тым, што ён становіцца ідэальным чалавекам, а ў тым, што ён нарэшце здабывае здольнасць прыняць гэты неідэальны свет. Ён больш не рэжа сябе камянямі ізаляцыі, цынічны падлетак ператвараецца ў чалавека, які гатовы прымаць жыццё з усімі ягонымі рызыкамі. І калі разумець раман так, то больш ніяк нельга ўспрымаць яго толькі як заклік да нянавісці і разбурэння. Бадай, у кожнага з нас час ад часу ўзнікае жаданне ізаляваць сябе ад крывадушша гэтага свету, але сапраўдная сталасць у тым і ёсць, каб не губляць сувязі з людзьмі. І напрыканцы, як вам такая думка? Калі б Холден Колфілд жыў у эпоху сацыяльных сетак, калі б паказушнасць дасягнула свайго піку, ці знайшоў бы ён больш здаровы выхад для свайго ўнутранага легіёну? Ці, можа, сучасная лічбавая фальш канчаткова сапхнула б яго ў тую самую прорву? Над гэтым варта паразважаць. Да сустрэчы!